Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, славутых імёнаў і памятных дат. На календары 10 лютага. І мы пачынаем праграму з адметных культурных падзей. На сцэне Вялікага тэатра Беларусі сёння пануе атмасфера чараўніцтва старажытнага ўсходу. Там паказваюць адзін з самых грандыёзных і манументальных спектакляў Людвіга Мінкуса і Маруса Пеціпа «Баядэрка» – казку пра каханне і вернасць. Прэм'ера балета адбылася 140 гадоў таму ў Марыінскім тэатры. З тых часоў спектакль не сыходзіць са сцэн найбуйнейшых тэатраў свету. На беларускай сцэне «Баядэрка» з'явілася ў 1959 годзе. Тады ў галоўнай партыі былі народныя артысткі Беларусі Лідзія Ражанова і Ніна Давідзенка. Сучасная версія балета ідзе з 2005 года. Штотыднёвую этнаграфічна-краязнаўчую праграму «Край», якая расказвае пра шматгранную беларускую спадчыну, тэлеканал «Беларусь-3» прапануе да прагляду заўтра ў 10 гадзін 20 хвілін. Гэтым разам стваральнікі праекта распавядаюць пра сакральны абрад першага восеньскага запальвання святла ў хаце – жаніцьба коміна, азнаёміць з асаблівасцямі традыцыйнай выцінанкі-выбіванкі, наведаюць цэнтр рамёстваў і зазірнуць у тэатр моды «Спадчына». Праграма «Край» у эфіры «Беларусь-3» заўтра ў 10 гадзін 20 хвілін. А тым часам Горкаўскі тэатр сёння запрашае гледачоў на філасофскі спектакль «Вечнасць на дваіх» па рамане амерыканскай пісьменніцы Джозефіны Лоурэнс «Гады такія доўгія». Пастаноўка народнага артыста Барыса Луцэнкі – гэта разважанне пра ўзаемаадносіны старэйшага пакалення са сваімі дзецьмі. Адчужанасць паміж блізкімі людзьмі, адсутнасць жадання зразумець адзін аднаго становіцца прычынай драматычных падзей у жыцці герояў. Спектакль з'яўляецца своеасаблівай перасцярогай для дзяцей і бацькоў і дапамагае лепш зразумець сваіх блізкіх. Навука кахання, чалавечае пачуцце або хімічныя працэсы – так называецца чарговы выпуск праграмы «Навукаманія». Нечаканыя згадкі пра прыроду кахання выказваюць антраполагі, біяхімікі, філосафы, псіхолагі і нейрафізіёлагі. Аднак усе яны прызнаюць, што за пачуццямі мужчыны і жанчыны хутчэй за ўсё стаіць нешта большае. Заўтра аўтары праграмы разам з навукоўцамі паспрабуюць знайсці навуковае тлумачэнне каханню ў шырокім сэнсе яго разумення пры дапамозе сучаснай навукі ў 11 гадзін 45 хвілін у эфіры «Беларусь-3». Для моногамных видов очень хорошо получается заботиться о потомстве, поскольку в этом процессе участвуют и отец, и мать. На чарзе бліскучая камедыя «Два падкаблучніка» па п'есе італьянскага драматурга Альда Мікалая, якую сёння прапануе сучасны мастацкі тэатр. У аснове сюжэта класічны любоўны трохкутнік, у якім заўсёды ёсць нехта лішні. За камічнай гісторыяй хаваецца мноства вельмі непрывабных момантаў у адносінах паміж людзьмі. І насамрэч усё гэта было б вельмі сумным, калі б не выглядала так смешна. Яшчэ адну вядомую п'есу італьянскага драматурга Альда Мікалая «Матылёк-матылёк» сёння прэзентуе мастацкі кіраўнік Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Якуба Коласа Валеры Анісенка. Тэма, паднятая ў п'есе, старая як свет. Для кожнага чалавека надыходзіць час, калі прыходзіцца за ўсё плаціць. За памылкі юнацтва, легкадумнасць і здраду. Сённяшняя пастаноўка прымеркавана да юбілею заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Тамары Скварцовай. І зноў вернемся ў Мінск на камедыю «Палажэнняў кантракт» па п'есе вядомага французскага камедыёграфа Фрэнсіса Вэбера, аўтара любімых камедый «Цацка», «Татулі», «Уцекачы» і «Няўдачлівыя», сёння запрашае Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі. Паводле сюжэта лёс зводзіць у адным гасцінным нумары ў маленькім французскім горадзе двух зусім непадобных мужчын. Адзін прафесійны забойца, другі хранічны няўдачнік, які спрабуе вярнуць няверную жонку. Чым скончыцца гэтая неверагодная гісторыя і як зменіцца жыццё герояў пасля іх сустрэчы, можна даведацца ўжо сёння ўвечары. Пра спектакль Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі «Раскіданае гняздо» па аднайменнай класічнай п'есе Янкі Купалы заўтра раскажа праграма «Тэатр у дэталях» і яго вядучая Наталля Бібікава. Што спрабаваў высветліць у спектаклі рэжысёр-пастаноўшчык Аляксандр Гарцуеў і ў чым разынка яго прачытання п'есы, глядзіце заўтра ў 13 гадзін 35 хвілін на тэлеканале «Беларусь-3». Калі ты перажываеш кожную сцэну як, сапраўды, як вось зараз, у сярэдзіне спектакля казалася, што вось лопне недзе ў галаве ці сэрца становіцца.
Вось цяпер я ўжо неяк сабе размеркавала, потому што гэта не жыццё, гэта ўсё ж такі ігра. Штогод у лютым на Шры-Ланцы праводзіцца адно з самых вялікіх рэлігійных святаў – Навампойя, ці як яго называюць турыстычныя гіды, свята Перахера. Гэта адбываецца ў дзень поўні. Сёлета свята прыпадае на 10 лютага. Барабаншчыкі і танцоры суправаджаюць дзесяткі ярка ўпрыгожаных сланоў па вуліцах Коломба, сталіцы Шры-Ланкі. Будыйскі фестываль праводзіць тут ужо каля 4 дзесяцігоддзяў. Пачынаецца працэсія каля храма Гангарамая. Гэта адна з галоўных святынь сталіцы, а таксама ўсёй краіны. Гэта вельмі прыгожае і велічнае шэсце. Я вельмі шчаслівы, што прыехаў сюды менавіта зараз. Сланоў для свята збіраюць па ўсёй краіне. На самым вялікім з іх галоўны аб'ект шэсця – багата ўпрыгожаная пагада. У ёй змяшчаецца ёмістасць, у якой, як мяркуюць мясцовыя жыхары, утрымліваюцца астанкі Буды. Для шры-ланкійцаў слон – сімвал свяшчэннай мудрасці, непераможнасці і царскай годнасці. Паводле легенды царыцы Майі, маці Буды прысніўся белы слон, што сімвалізавала хуткае нараджэнне вялікага сына. Працягласць маршруту параду – 3,5 кіламетры. Працягваецца фестываль 3 вечары запар. Вяртаемся ў сталіцу і накіроўваемся ў музычны тэатр. Сёння тут паказваюць мюзікл «Джейн Эйр», увасоблены на беларускай сцэне расійскімі аўтарамі, кампазітарам Кімам Брэйдбургам і паэтам Карэнам Кавалеранам. Гэта першае пакуль адзінае ў свеце музычнае прачытанне рамана Шарлоты Бронtë. Героі мюзікла размаўляюць вершамі, што, на думку аўтараў, рамантызуе гісторыю адносін галоўных герояў. На беларускай сцэне мюзікл з'явіўся напрыканцы мінулага года. «Джейн Эйр» – гэта ўжо трэцяя работа Брэйдбурга ў музычным тэатры. Яго блакітная камея і Дуброўскі трывала ўвайшлі ў рэпертуар акадэмічных падмосткаў. У маладзёжным тэатры сёння паказваюць спектакль «Дрымбокс». Гэта новая гісторыя расійскага драматурга Івана Вырыпаева пра чалавечыя каштоўнасці і вечныя пытанні. Ці ёсць жыццё пасля таго, як назаўжды сыходзіць каханы чалавек. Рэжысёр Змітрый Багаслаўскі паспрабаваў раскрыць максімум сэнсаў у досыць даступнай для любога гледача форме. У выніку «Дрымбокс» атрымаўся вельмі чалавечай пастаноўкай пра простае і складанае мастацтва жыць і кахаць. Працягваем наш культурны праменад. У Гомельскім абласным драматычным тэатры сёння гледачоў чакае смешны спектакль «Маю жонку завуць Марыс» у пастаноўцы маскоўскага рэжысёра Вадзіма Пінскага. Рэжысёр упершыню вынес на беларускую сцэну п'есу Рафі Шарфа, якая з поспехам ідзе ў 35 краінах свету. Галоўная гераіня Катрын упэўненая, што знайшла мужчыну сваёй мары, Жоржа. Але гэтае адчуванне можна аказацца памылковым, бо зараз на кожным кроку трапляюцца альфонсы. Усіх прыхільнікаў харэаграфічнага мастацтва заўтра запрашаем да прагляду выступлення фіналістаў 29-га міжнароднага фестывалю сучаснай харэаграфіі ў Віцебску. Удзельнікі з Беларусі, Расіі, Украіны, Польшчы, Германіі, Швецыі, Кітая, Люксембурга і краін Балтыі прэзентуюць пастаноўкі з разнастайнымі танцавальнымі сучаснымі тэхнікамі, сінтэзам танцавальных жанраў і элементамі іншых відаў мастацтва. Глядзіце заўтра ў 22:40 на Беларусь-3. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Румба, самба і ча-ча-ча. Удзельнікаў з больш чым 20 краін сабраў танцавальны турнір «Віцебская сняжынка». Упершыню на міжнародныя спаборніцтвы па спартыўных бальных танцах прыехалі дуэты са Швейцарыі і Філіпін. Усяго ж на віцебскай сцэне выступілі больш за 500 пар. У праграме лацінаамерыканскія і еўрапейскія танцы. Узроставая катэгорыя удзельнікаў ад дзяцей да сеньёраў. Очень нравится нам, всегда хорошая атмосфера и интересный конкурс. Да, интересный, красочный турнир. Віцебская сняжынка – найстарэйшы танцавальны турнір Беларусі. Відовішчнаму спаборніцтву больш за 30 гадоў. У гэты раз майстэрства удзельнікаў ацэньвала судзейская калегія, у якую ўвайшлі прадстаўнікі 13 краін.
Далей у праграме партрэтнай галерэі імяніннікаў. У 1868 годзе ў Табольску нарадзіўся беларускі паэт, мастак і грамадскі дзеяч Каруська Ганец. Творчая спадчына пісьменніка жанрава разнастайная: проза, паэзія, драматургія, публіцыстыка. Большасць яго апавяданняў маюць фальклорны каларыт і асаблівую рытмічна-сказавую стылёвую манеру. У іх аснове ляжаць мясцовыя легенды і народныя паданні. Да таго ж Каруська Ганец пісаў навукова-папулярныя нарысы для дзяцей і публіцыстычныя артыкулы, у якіх звяртаўся да праблем беларускага нацыянальнага адраджэння, пытанняў культуры і мовы. Сёння спаўняецца 127 гадоў з дня нараджэння Барыса Пастарнака. У драматычны вір падзей пісьменніка ўцягнуў раман «Доктар Жывага». Часопіс «Новы свет» адразу адмовіўся яго публікаваць. Пасля выдання твора за мяжой і прысуджэння яго аўтару Нобелеўскай прэміі у СССР пачаліся жорсткія ганенні на Пастарнака. Яго выключылі з саюза пісьменнікаў і хацелі пазбавіць грамадзянства. Каб застацца на радзіме, пісьменнік адмовіўся ад Нобелеўскай прэміі. Як сапраўднага паэта яго ацанілі толькі пасля смерці. Наступны імяніннік, паэт, празаік, драматург, рэфарматар нямецкага тэатра Бертольд Брэхт. Ён быў адным з самых таленавітых нямецкіх пісьменнікаў свайго пакалення. А жыў Брэхт у няпросты час: 2 сусветныя вайны, пераслед нацыстамі, вымушаная эміграцыя, барабаны ўначы, трохграшовая опера, матух на кураж. Брэхт лічыў, што драматургія і тэатр прызваныя ўплываць перш за ўсё не на пачуццё, а на інтэлект чалавека, а найважнейшымі ў п'есе з'яўляюцца не адлюстраваныя падзеі, а абагульненні, якія вынікаюць з іх. І яшчэ адно імя, якое нельга абысці ўвагай. 102 гады таму з'явіўся на свет акцёр, народны артыст СССР Уладзімір Зельдзін. Шырокую вядомасць акцёр атрымаў пасля фільма «Свінарка і пастух» Івана Пыр'ева ў 1941 годзе. Пасля былі паданні аб зямлі сібірскай і знакамітая «Карнавальная ноч» Эльдара Разанова. Іншымі вядомымі кінакарцінамі Зельдзіна сталі ролі ў фільмах «Утаймыванне свавольнай», «З табой і без цябе», «Жанчына ў белым» і «10 негрыцят». І ў кожнай ролі акцёр ураджваў гледачоў выдатнай пластыкай, пачуццём рытму, лёгкасцю і тэмпераментам. Напрыканцы праграмы яшчэ колькі слоў пра культурныя праекты нашай краіны. Драм «Экстазі» – беларускі гурт з 4 ударнікаў, якія граюць на самаробных барабанах. Сёння гурт пачынае свой новы канцэртны сезон. Пра асаблівасці новага фармату гучання, а таксама пра творчыя планы даведаемся ў размове з лідарам гурта Филиппом Чемыром. Филипп, здравствуйте. Сегодня Драм Экстази презентует первый свой в этом году концерт. Существует ли какая-то традиция по поводу открытия нового сезона? На самом деле никакой традиции нет. Мы просто каждый год в январе, феврале, смотря когда мы решаем, что он открывается сезон, представляем новую программу, которую будем играть в течение года, основную. Это не значит, что там сфокусируемся и ни шага влево, ни шага вправо. Но, естественно, мы корректируем звук. Программа готовится и представляется публике. Одновременно она обкатывается на минской публике. Мы смотрим на реакцию, что пошло, что не пошло. И тут же корректируем. В прошлом году группа выпустила первый в своей жизни сингл на песню, которой 29 лет. До этого вокал в группе не звучал. Скажите, можно ли это считать новой страницей в творчестве группы? Да, безусловно, сильно изменится. Раньше мы избегали вокала, то есть, если только это либо читал поэт свои произведения, либо вот мы работали с Дмитрием Лукьянчиком с белорусской народной песней. А здесь так получилось, что всегда оставались произведения с текстом. А мы их не использовали, а они лежали. Их накопилось достаточно много, мы решили, что вот уже это проект. И мы представим именно, так не буду говорить, просто с человеческим голосом произведения. Целую 5-6, может быть, 7. Филипп, знаю также, что группа продолжает успешно развивать такое направление, как видеоарт. Вы знаете, мы посмотрели, что у нас очень много хорошего видеоматериала, который мы используем как фоны на выступлениях. А он хорошо сделан хорошими белорусскими режиссерами, нами, самими. Снято очень много фотографий, из них сделаны фильмы. И мы решили, что этот материал, зря валяется на полке. И мы соединили наше аудио с этим видео. И сейчас это публикуем. Так что на нашей странице вы можете посмотреть наши эти видео-аудио. После сегодняшнего открытия сезона куда отправитесь? Мы собираемся в ближайший наш концерт в Берлине. В планах у нас в этом году еще Польша. Мы хотим прокатиться по Беларуси, по клубам с этой программой. Пока так. Филипп, спасибо большое за беседу и, конечно же, желаем удачи группе. Спасибо.
пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.